Май гэта дзень прыняцця канстытуцыі ў Рэчы Паспалітаю, у першай Рэчы Паспалітай, але 3 мая гэта яшчэ дзень, у які па славянскім павер'і душы нябожчыкаў сябе чуюць там, сумуюць па зямлі. Вельмі, вельмі цікавае свята, кажу, я калі ўспамінаю, што ёсць такі дзень, мне калісьці захацелася напісаць на ту тэму песню, я і напісаў. Калі на Палесі падае снег у мае, палешукі кажуць, што то Бог з вышак згрыбае снег. Разумееце? Вот это ўсё. Там у Бога вышкі, калі вычышку вышкі, это ў хліве, дзе сена ляжыць. Вот з вышак, на вышках ляжыць сена, значит, снег, і Бог згрыбае ты снег на зямлю. Вось гэта да таго, да 3 мая. За цёмных пушчаў, за высокіх елак, тишком от крайнего ничейного гумна. В неделю может, может, в понедельник под лукны прыйдет и постукает ясна. Бог слышит с днем опошный снег на окон, синеют сдаля глядами боли. День 3 мая далеко за облоками, нябожчыкі сумуюць па зямлі. Чаго здаецца, у іх ні працы, ні павіннасцяў, там цэлы свет няходжаны, нязбіты, каналы Марса, спадарожнікі Юпітера, і пыльныя наскрозь метэарыты, не каб спяваць адвечна Богу хвалу. Ці на блоках сидячы пярэсты, туды-сюды пасовацца памалу, па брукаваных вуліцах нябесных. Але ўсё ж так цягне паглядзець, ці пад паветкай не аслуміся дровы, ці сын не п'е, ці ёсць вада у калодзежы, ці ў гору цялілася корова. І столькі справаў справам недароблены, але не руч, не маеш права сам. І вісіць на калку зусім ржавая, у сіверонку некляпаная коса. Так хораша за вёскаю студзейнікі, сінеюць здаля глядамі палі. Матейкі, селівончыкі, бяленікі, дзень 3 мая сумуюць па зямлі. Дзень 3 мая сумуюць па зямлі.